Я Мане, я Шишкін, я Малевіч. Творчих жыхароў Гомельскай вобласці запрашаюць прыняць удзел у рэспубліканскім выставачным праекце. 17 і 18 сакавіка з 11 до 17 гадзін жадаючыя могуць прынесці свой лепшы твор у палац Румянцевых і Паскевічаў. Гэта можа быць карціна, скульптура або графіка. Работы, якія прадугледжваюць размяшчэнне на сцяне, павінны мець спецыяльнае крапёжнае прыстасаванне. Экспазіцыя ў залах палаца будзе працаваць з 20 по 31 сакавіка. Гледачы змогуць прагаласаваць за ўпадабаныя творы. 28 сакавіка выберуць пераможцу галасавання. Ён атрымае прыз і магчымасць бясплатна прадставіць сваю работу на 3-й усебеларускай выставе ў Мінску. Яна пройдзе з 4 красавіка па 12 мая ў Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў. Твор мастака таксама апублікуюць у каталогу выставы.